Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Лесик, што гэта ты за камп'ютарам з самай раніцы? Не бачыш, добраранак пачаўся. Бачу, Кася, бачу. Зараз мне засталася літаральна хвілінка. Лесик, а чым таким важным ты заняты? Хачу пасябраваць з вельмі сімпатычнай асобай, у якой амаль неверагодная гісторыя жыцця. Лесик, а можна і нам з гэтай асобай пазнаёміцца? Зацікавіў. Вы знаёмцеся, хлопчыкі, а я пайшла. Кася, ты што, пакрыўдзілася? Ніколечкі, просто вы мне надакучылі. Пайду весці іншую праграму, а вы запрасіце сюды новую знаёмую. Няхай яна з вамі вядзе добраранак. Кася, як вядучай, табе няма роўных. Так што заставайся, калі ласка. Лесик, і ты так лічыш? Вядома, Кася, ты цудоўная вядучая, асабліва калі ў добрым настроі. А не трэба мне настрой псаваць і пра нейкую там асобу расказваць. Кася, з ёй і табе абавязкова трэба пазнаёміцца. Упэўнены, ты захочаш пасябраваць. Лесик, ды раскажы нарэшце, хто тая загадкавая асоба? Вельмі прыгожая чорная пантэра. У якой ёсць свая старонка ў соцсетках? Менавіта. За жыццём Луны, так лічаць пантэру, назірае некалькі мільёнаў падпісчыкаў. Ого, дык давай знаём і нас хутчэй. Даўно пазнаёміў бы, калі б хтосьці мяне не перапыняў. Лесик! Добра, слухайце гісторыю Луны. Ёй было ўсяго 8 дзён, калі маці адмовілася карміць малую. Шкада, але я чытаў, такое час ад часу здараецца. Які жах! Маленькае кацяня магло загінуць. Каб гэтага не здарылася, для Луны сталі шукаць спецыяліста па ператрымцы і звязаліся з Вікторыяй, дзяўчынай, якая ўжо мела вопыт у выхаванні дзікіх драпежнікаў сямейства каціных. І Вікторыя пачала гадаваць Луну? Так, прычым не адна, а з памочніцай. Цікава, хто ўзяўся дапамагаць дзяўчыне? Ротвейлер. 5гадовая Венза з першай сустрэчы прыняла маленькую пантэру за сваё дзіцяня, вылізвала яе і праяўляла клопат. Малайчына, Венза! Яшчэ якая! Яна з цярпеннем ставілася да дзіцячых свавольстваў дзікага кацяняці, падбадзёрвала малую, акуратна падштурхоўваючы носам. Які кранальны клопат! З часам гадаванцы сталі лепшымі сябрамі. Яны ходзяць на шматкіламетровыя прагулкі, арганізоўваюць жартоўныя бітвы і гуляюць зусім, што бачаць. Цікава, а як дзікая кошка паводзіць сябе дома? Каты ж бываюць свавольнымі, а тут цэлая пантэра. Луну працягвае кантраляваць старэйшая сяброўка Венза. Яна здольная астудзіць запал, калі драпежніца занадта разгуляецца. З Вензы атрымалася выдатная выхавацельніца. Але гаспадыня сябровак Вікторыя расказвае, што Луна і сама вельмі акуратная. Ёй не прыходзіць у галаву псаваць мэблю ці шторы, скідваць вазоны ці скакаць на стол. Якая малайчына Луна! Ротвейлер і пантэра вельмі любяць бавіць час разам, асабліва валяцца ў снезе. Ого, якое дзіўнае відовішча! Трапічная кошка, якая весяліцца сярод сумётаў. Луна выдатна адчувае сябе ў суровым паўночным клімаце, бо яе мама леапард, а ім камфортна пры тэмпературы да мінус 27 градусаў. І як яны не мерзнуць? Я чытаў, што леапарды здольныя адрошчваць выдатныя зімовыя шубкі. Усё правільна. Зараз Луне 3 гады. І больш за ўсё яна любіць 3 рэчы: снег, сыр і сваю лепшую чацвераногую сяброўку Вензу. Лесик, ты падпісаўся на старонку Луны? Не паспеў. Ты ж пакрыўдзілася. Пакрыўдзілася, таму што ты нічога не растлумачыў. Так, хуценька падпісвайся. Будзем назіраць за Лунай і Вензай. Абавязкова. Яны ж выглядаюць як гераіні дзіцячай кніжкі ці мульціка. Дарэчы, пра мульцікі. Усё, падпісаўся. Тады ўключай нам і гледачам цікавы мульцік. Мультфільм, сябры. Хлопчыкі, а вы ведаеце такую гульню, калі пад вясёлую музыку трэба прайсці пад перакладзіны, якая апускаецца ніжэй? Я ведаю, яна называецца лімба. Ад англійскага слова «лімбр», што азначае гнуткі. Я таксама ведаю такую гульню. Так,
Так, разумнікі. А ці ведаеце вы, што з гэтай гульні вырас від спорту, які зараз набывае папулярнасць ва ўсім свеце, асабліва ў Індыі. Не, я про такі не чуў. І я таксама. Раскажы падрабязней, Кася. Што б вы без мяне рабілі? Слухайце, гэты від спорту атрымаў назву лімба-скейтинг. Хочаш сказаць, Кася, што спартсмены праязджаюць пад перакладзінай на роліках? Менавіта. І з кожным паспяховым праездам перакладзіна, як у гульні, апускаецца ніжэй і ніжэй. Для ўдзелу ў такіх спаборніцтвах неабходна проста выдатная расцяжка. Правільна, Потап, бо праехаць пад перакладзінай можна толькі ў папярэчным шпагаце. Ну і ну, вось гэта складаны від спорту. Проста нейкія каскадзёрскія трукі. Сапраўды, часам спартсмены апускаюцца настолькі нізка, што іх твар амаль дакранаецца да зямлі. Але я гляджу, спартсмены праязджаюць не пад адной перакладзінай, а пад некалькімі. І не толькі пад перакладзінамі. У Індыі лімба-скейтинг настолькі папулярны, што спартсмены праязджаюць і пад машынамі. Я ж кажу, не спартсмены, а каскадзёры. Можна сказаць і так. Адзін хлопец праехаў пад 39 машынамі менш чым за 30 секунд. Ого, якую хуткасць набраў спартсмен. О, для гэтага дасягнення ён трэніраваўся цэлых 3 гады. Некі не вельмі бяспечны від спорту. Нават, я б сказаў, вельмі небяспечны. Магчыма, ім займаюцца толькі дарослыя. Наадварот, дарослым дастаткова складана даецца лімба-скейтинг, таму большасць рэкардсменаў – дзеці. У Індыі, напрыклад, спортам займаюцца ў асноўным дзеці ад 5 до 15 гадоў. А чаму менавіта так? Бо ў дзяцей выдатная гнуткасць. Да таго ж яны малыя, і гэта дапамагае праехаць пад рэкордна нізкімі перакладзінамі. Цікава, колькі сантыметраў хапае спартсменам, каб праехаць пад перакладзінай? Самым паспяховым удаецца пракаціцца ў шпагаце пад перакладзінай, паднятай на вышыню ўсяго 15 сантыметраў. Ого, гэта ўсяго вось столькі над зямлёй. Я б, напэўна, так не змог. Нічога, Потап, у цябе ёсць іншыя дасягненні. Гэта якія? Кася, Потап сур'ёзна займаецца настольным тэнісам і нават мае ўзнагароды. Ну і ну, Потапчык, ты такі сціплы, мы ж гэтага не ведалі. Нічога, Кася. Я ўпэўнены, самыя мае сур'ёзныя спаборніцтвы наперадзе. Выдатна сказана, Потап. Так, я збіралася заняцца лімба-скейтингам, але перадумала. Чаму, Кася? Баіся, што недастаткова гнуткая? Да я вельмі гнутка. Проста трэнера па лімба-скейтингу трэба шукаць, а трэнер па настольным тэнісе побач. Кася, ну які з мяне трэнер? Нормальны. Спачатку проста навучыш мяне гуляць. Памятаеце, мы гаварылі ў добры ранку, што заняткі настольным тэнісам паляпшаюць зрок. Тады я з вамі. Можа, мне ўдасца пазбавіцца ад акуляраў. Лепш я адвяду вас да майго трэнера. Ну, добра, дамовіліся. А зараз уключай мульцік, Лесік. Дзеткі даўно яго чакаюць. А зараз надышоў час развітвацца. Мы жадаем усім цікавага, Паспяховага. І абавязкова вясёлага дня. А нам засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды, зранку у нашым добраранку. Ага, не праспіце. І для ўмацавання добрага настрою яшчэ адзін мульцік глядзіце.